Сістэма аховы здароўя ў Польшчы. Ці сапраўды там все так дрэнна? Колькі зарабляюць лекары ў Польшчы і чаму гэта ўсё роўна праблема? Гэта падказ зроблена ў Польшчы з замізно Максіма Кірыл, і сёння нашая тэма – сістэма аховы здароўя ў Польшчы. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод зроблена да 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Станьце сваімі ў Польшчы. Польскі на так гэта курсы польскай мовы ў Варшаве і онлайн, якія дапамагаюць інтэгравацца ў побыце і на працы. А промокод зроблена 10 дае зніжку 10%. Сыркі пансерак смачнее, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам зроблена сырок у падарунак. Перад тым, як мы пачнем, я хочу вас запрасіць на вялікую сямейную імпрэзу, якую арганізуе музей гісторыі польскіх яўрэяў Полін 31 траўня з нагоды Дня дзяцей. Гэта будзе бясплатная імпрэза і шмат актыўнасцяў будзе даступныя на беларускай мове. На лужку каля будынку музея будзе і зона адпачынку, і зона для самых маленькіх, і гастранамічная пляцоўка. А для тых, хто нацешыцца на свежым паветры, будзе праграма і ўнутры музея. Спецыяльныя экскурсіі, анімацыі і сямейны аўдыёгід. Таму запрашаем у музей Полін у гэтую нядзелю. Будзе класная магчымасць якасна правесці час усёй сям'ёй. Усе падрабязнасці, як звычайна, у апісанні пад гэтым відэа. Паразмаўляем пра сістэму аховы здароўя ў Польшчы. Як бы выглядае, магчыма, ці гучыць сумнавата, але па факце паразмаўляем, ці сапраўды ўсё так дрэнна. Бо паўсюль чытаць, чуваць і бачна, быццам бы ўсе скардзяцца, па НФЗ-ту тыпу тэрміны праз год. Дарэчы, я чакаў паўгады, і нармальна. Неяк дзіўна. Выжыў і добра. Выжыў і добра. Вось калі памрэш, то ты прыходзь. Калі... Так? Да. Вось, таму паразмаўляем. У чым праблема, якія агулам тут шляхі вырашэння гэтых праблемаў, і сапраўды можна штосьці з гэтым зрабіць. Ці магчыма, нельга. І што самае прыемнае пытанне, якое мне падабаецца ў гэтай тэме, гэта заробкі польскіх дактароў. Бо у мяне было адчуванне, гэта такі длінны цізер, што ў Беларусі складана з сістэмай здароўя, бо дактарам мала плацяць. Ім сапраўды мала плацяць. Польскім дактарам шмат плацяць. Вось, пра гэта мы размаўляю таксама, і чаму гэта ўсё ж такі не вырашае праблемы. Таму, Кірыл, перадаю табе слово. Карацей, чаму мы вырашылі паразмаўляць пра тэму службы аховы здароўя? Традыцыйна тэма службы аховы здароўя з'яўляецца адной з найважнейшых увогуле тэмаў, якія хвалююць польскае грамадства. Падчас кожных выбараў, і вось, дарэчы, апошнія прэзідэнцкія выбары таксама паказвалі, што калі палякаў пыталіся, якія тэмы вас хвалююць, якія тэмы вам найбольш блізкія, то ахова здароўя гэта быў топ заўсёды. Звычайна першае ці другое месца. Ось. Ну і, в прынцыпе, яно не дзіўна, так? Бо я думаю, што кожны, хто сутыкаўся са службай аховы здароўя ў Польшчы, ведае, што не ўсё так каляровая, але адначасова з гэтым усё ж такі не ўсё так дрэнна. Ось. Мы таксама гэта сёння паспрабуем абмеркаваць і патлумачыць. Пры гэтым, канешне ж, самі палітыкі таксама увесь час вяртаюцца да гэтай тэмы. Але робіць гэта таксама з пэўнай асцярогай, асабліва, калі гэта тычыцца дзвюх галоўных польскіх палітычных партый, то бок так званы попіс, права і справядлівасць і грамадзянскую кааліцыю. І з вуснаў палітыкаў згучаць вельмі розныя прапановы, што з гэтай сістэмай, сістэмай Мінздрава, так, можна зрабіць. І пры гэтым ёсць такое адчуванне, прынамсі ёсць адчуванне, што нічога не робіцца. Гэта таксама не зусім праўда, але зерне ісціны, скажам так, у гэтым дакладна ёсць. Ну давай так, зноў узнялася тэма, зразумела, што яно заўсёды дзесьці ёсць, але у Польшчы нядаўна быў стрім папулярнага польскага блогера Латва Гэнг. Ён, дарэчы, запісваў фіт з Эдам Шыранам. Хто чуў пра гэта? Хе-хе, клас. Увогуле, сапраўды пахлопаць хлопцу, бо Латва Гэнг зрабіў проста неверагоднейшую рэч. Ён сабраў, я учора чэкаў, 282 мільёны злотых, сябры. Гэта больш, здаецца, аніжэлі апошнім разам сабрала Велька оркестра швянточнай памоцы. Сэнс у тым, што гэта святовы рэкорд,
Ён сабраў больш, чым самы знакаміты, самы папулярны ютубер містер Біст. І у чым увогуле справа, кантэкст, хто чуў пра гэты стрім, дарэчы, ён там шоў больш за 9 дзён. У выніку пабілі рэкорд, і яны збіралі грошы на арганізацыю Fight Cancer, падаецца? Cancer Fighters. Cancer Fighters, так. Вось, там была нейкая гісторыя такая рэпавая, што адзін польскі рэпер запісаў діс на рак. БДОС. Так, і Латвагэнг, собственно, натхніўся гэтым. З дзяўчынкай хворай на Так. хваробу. І Латвагэнг натхніўся гэтым і запусціў стрім. На гэтым стріме ў выніку пабывалі, мне падаецца, усе польскія топ-звёзды, прычым і музыканты, футбалісты. Карачы, запрашалі нават Туска і Наўроцкага, так? Але пад варункам, што пры ўмове, што яны ў эфіры пагадзяцца паміж сабой. Вось, у выніку они не прыйшлі. Ну, што зробіш? Шкада. Так, быў Роберт Левандовскі, была певіца Санах, была Дода, то бок все топчыкі. Вось, і пачалася дыскусія. То бок спачатку палякі ўсе парадаваліся, што мы польска стронг, паказваюся мы свету, якія мы класныя, мы ўмеем салідарызавацца, калі праблемы, мы збіраемся, паставілі рэкорд і гэтак далей. Але потым узніклі пытанні. І вось які? Ну, насамрэч, у Польшчы рэгулярна здараюцца вось такія грамадскія зрывы, так? Калі палякі аб'ядноўваюцца натхнёныя нейкай вось адной ідэяй і, напрыклад, выстрэльваюць нейкія зборы. Так увогуле нарадзілася некалі вялікая оркестра святочнай памоцы, ось якая з'яўляецца найвялікшай арганізацыяй у Польшчы, якая займаецца зборам сродкаў і дапамогай, і асабліва у галіне здароўя менавіта, так? Бо яны мэтанакіравана кожны год абіраюць нейкую хваробу ці нейкую праблему, так, і дапамагаюць шпіталям, напрыклад, з абсталяваннем з сабраных грошай. Пры гэтым гэта далёка не адзіны прыклад, бо ёсць, канечне, напрыклад, касцёрная арганізацыя Карітас, якая таксама робіць вельмі вялікія рэчы. З маёй асабістай памяці я памятаю, гэта было, я тут магу памыляцца, каля 10 гадоў таму, калі здаралася трагедыя падчас фіналу ВОШП у Гданьску, прямо на сцэне быў забіты прэзідэнт горада Адамовіч. І людзі на гэтай эмоцыі, так, натхнёныя тым, што сталася, сабралі на той момант 15 мільёнаў злотых на Фейсбуку. Таксама там жа ёсць магчымасць рабіць збірку, так. І вось нейкая такая збірка, і ўсё гэта пайшло на рахунак ВОШПу, але на той момант гэта было проста нешта неверагоднае. І ў гэтым годзе мы побачылі ўжо сапраўдны рэкорд, бо 282 мільёны злотых гэта вельмі шмат. Канечне ж, пра гэтую збірку распавядалі паўсюль. Нават калі ў той дзень можна было паглядзець навіны, напрыклад, амерыканскі, брытанскі, да і нейкія, якія заўгодна насамрэч, паўсюль пра гэта казалі. І на фоне гэтага у Польшчы распачалася дыскусія, бо некаторыя інфлуэнсеры, асабліва з правым ухілам, скажем так, пачалі крыху, як это сказаць, абесцэньваць гэтую збірку, што такое 282 мільёны злотых. Калі дзённыя прыбыткі сістэмы НФЗ з нашых складак здравотных складаюць прыкладна 510 мільёнаў. Так, то бок штодзённа НФЗ атрымлівае ад усіх працуючых людзей у Польшчы 510 мільёнаў злотых. То бок ад нас з вами, хвіліначку. Ад нас з вами таксама, так. То бок гэтая збірка рэкордная, фактычна рэкордная, так, яна складае прыкладна крыху больш за палову, аніжэлі дзённы прыбытак НФЗ-у, так. Я, канечне ж, абсалютна не згодны з крытыкай, бо такія акцыі дабрачынныя, гэта вельмі крута. Бо, па-першае, гэта паказвае і сілу новых медыяў, таксама, бо гэта інфлюэнсер, так, ютубер, амаль што такі ж, як мы з табой, ютуберы. Прыкладна 100 тысяч больш аўдыторыя, так? Ну, так. Але мы, скажем, калегі па цэху. Тут я, канечне, абсалютна не згодны з крытыкай таго, бо такія рэчы трэба рабіць. Яны таксама вельмі добра дзейнічаюць на грамадстве і звяртаюць увагу на вельмі важнае пытанне. Так, лячэнне ракавых хваробаў – гэта біч нашага часу, так? І
павялічваецца колькасць хворых, хварэюць розныя групы людзей. Тут у гэтым выпадку ўсё пачалося з маленькай дзяўчынкі, якая мае, здаецца, 89 гадоў, вось, якая змагаецца з гэтай страшнай хваробай. Але пры гэтым у гэтай крытыцы ёсць вось зерня гэтай праўды, што нават рэкордныя збёркі, нават рэкордныя дабрачынныя акцыі пакрываюць толькі невялічкі адсотак, нават по паўадсотка, скажем так, ад таго, што патрабуе служба аховы здароўя ў Польшчы. Слухай, ну вось узнікае тады пытанне. Давай ужо до сістэмных момантаў. Калі у НФЗ так шмат грашэй, што гэтая рэкордная на свеце зборка, гэта толькі палова дзённага, яшчэ раз, дзённага, за дзень. Вось літаральна мы вот сёння актуальна сабралі ў 2 разы больш. Літаральна за 12 гадзін вось так збору складкі здравотнай. Так. То бок, тады пытанне, чаму такія праблемы, калі так шмат грашэй? Калі мы паглядзім увогуле на сістэму аховы здароўя, мне так задзеўбала паўтараць увесь час гэты канструкт, сістэма аховы здароўя. З польскай медыцынай давай. Так, вось, дзякуй табе вялікі. Калі мы паглядзім на медыцынскую сістэму Польшчы, то часам можа скласціся ўражанне, што яна проста ў глыбокім заняпадзе. Так? І фактычна, гэта сістэма неверагодна раздутая, неверагодна грамоздкая і неверагодна неэфектыўная па сваёй сутнасці. На гэта звяртаюць увагу не толькі звычайныя людзі, канечне, на гэта звяртаюць увагу і палітыкі. Вось там мы крыху пазней распавядзем яшчэ пра канкрэтныя прыклады таго, што яны прапануюць. Але фундаментальная прычына ўвогуле, чаму так адбываецца. Па-першае, сістэму не рэфармуюць. Усе баяцца яе кранацца. Апошняя нейкая сэнсоўная рэформа адбылася ў 99 годзе. Тады, дарэчы, быў створаны вось гэты самы НФЗ. Перад гэтым сістэма нагадвала сістэму некаторых еўрапейскіх краін, калі былі розныя арганізацыі, так званыя касы хворых, гэта называецца. Гэта не разумееш, страхаўшчыкі, прыватныя страхаўшчыкі, ось розныя такія кааператывы, так? Ось, якія паміж сабой там канкуравалі, але ў выніку быў створаны адзіны дзяржаўны інстытут, які ось называецца НФЗ, Народовы фундуш здоров'я. Ось, пасля гэтага не рабілася фундаментальна амаль што нічога. За адным выключэннем. У 22 годзе Права і справядлівасць правяло падатковую рэформу, якая называлася «Новы лад». Ось, кожны, хто з'яўляецца прадпрымальнікам у Польшчы, праклінае Права і справядлівасць таго моманту, бо гэта... Ой, я памятаю той час, калі гэта ўводзілі. Я не ведаю статыстыку, колькі было інфарктаў сярод польскіх бухгалтараў, але я думаю, што даволі шмат, бо гэта быў сапраўдны хаос. Але адна з найважнейшых зменаў, якія яны зрабілі, яны павысілі, пры гэтым вельмі выразна, страхавыя ўзносы у НФЗ, то бок складка здравотна. Так? Што яшчэ ўплывае на тое, што сістэма ва ўсё большым заняпадзе? Па-першае, дэмаграфія. Польскае насельніцтва неверагодна хутка старэе. Гэта першае. Па-другое, у Польшчы дзесяцігоддзямі назіраецца ўсё горшая і горшая нараджальнасць. Гэта прыводзіць да таго, што ўсё менш і менш прафесійна актыўных людзей. А сістэма дзейнічае за кошт да таго, што яна атрымлівае людзей, якія працуюць. Пенсіянеры не плацяць складкі здравотнай. Яе плацяць менавіта людзі, якія працуюць, займаюцца бізнесам, то бок зарабляюць рэальныя грошы. Пры гэтым я даволі часта з боку правых палітыкаў, калі яны абмяркоўваюць міграцыйныя праблемы, даволі часта гучыць такі аргумент, што вось палякі будуць вяртацца за мяжы. Я ведаю тых палякаў, якія вяртаюцца за мяжы. Я асабіста ведаю 12 людзей, якія вярнуліся цягам апошніх гадоў прыкладна 10. Ну, канешне, з маёй улюбёнай Великабрытаніі. Але што з гэтымі людзьмі не так? Ну, канешне, за імі ўсё так. Гэта ўсё цудоўнейшыя людзі, але яны ўсе, як мінімум, у сярэднім узросце. А часцей за ўсё ўжо ў зрэлым узросце. То бок ім ужо там 45, 50, 55, альбо ўвогуле ўжо пенсіянеры. То бок гэта людзі, якія хутчэй паволі скончваюць сваю прафесійную актыўнасць. То бок гэта наплыў і вяртанне палякаў з-за мяжы, гэта далёка не панацэя і нічога не ўратуе. Трэба запрашаць мігрантаў. Нас. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы.
Промокод «Зроблена» дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Падрыхтуйся і здай экзамен TELC у школе польскі на так. Сертыфікат TELC можна выкарыстаць пры падачы дакументаў на карту рэзідэнта ЕС, а таксама пры паступленні в універсітэт і на працы. Код «Зроблена 10» дае зніжку 10% на інтэнсіў да экзамена. Сыркі пансэрак смачней, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Давай пераходзіць да людзей, ад якіх могуць пачацца змены. І яны чамусьці не пачынаюцца. Да палітыку. Вось што прапануюць? Мы сапраўды шмат чулі ў прэзідэнцкую кампанію пра ахову здароўя, там Занберг казаў, што трэба там 500% ПКБ, каб было на здароўе. Я помню, мне запомнілася прапанова Сенышин, цесажовай, імператрыцы. Яна запрапанавала перастаць выдаткаваць грошы на абарону і накіраваць яе на службу аховы здароўя. Ведаеш, калі б суседкай не была Расія, то агулам нармальная прапанова. То бок мы будзем жыць пад расійскай акупацыяй, але будзем здаровымі. Я ведаю, спорна. Лепш у калейцы сядзець у польскай, чым і чакаць польскае грамадзянства. Да. Окей. Што прапануюць розныя палітычныя акты? Прапановаў сапраўды шмат, але я ўжо пару хвілін таму сказаў, што адсутнічае перадусім смеласць. Смеласць з боку палітыкаў. Чаму так увогуле адбываецца? Традыцыйна ў Польшчы пасада міністра здароўя з'яўляецца гэта такія вялікія двукосці, расстрэльныя. Ніхто сапраўды не хоча яе браць. Яе займалі нават вялікія людзі. Быў такі чалавек, лекар Збігнев Рэліга, гэта чалавек, які некалі дзесяткі гадоў таму увогуле стварыў у Польшчы сістэму трансплантацыі сэрца. Ёсць такі знакаміты здымак, дарэчы, трэба было яго прыгатаваць, дзе сядзіць лекар, ляжыць чалавек, у сеце пацыент, і асістэнт лекара спіць на падлозе ў куце. Гэта адна з найбольш знакамітых польскіх фатаграфій усіх часоў. Гэта была першая аперацыя па трансплантацыі сэрца, якая цягнулася, здаецца, 30 гадзін. Пра іх ёсць, дарэчы, фільм, вельмі выдатны, «Богові», то бок «Багі». Вельмі раю яго паглядзець. Так вось, нават такія людзі не здольныя неяк рэфармаваць і перабудаваць гэтую сістэму. Бо ты можаш быць выдатнейшым лекарам, але гэта не азначае, што ў цябе будзе талент да кіравання цэлым міністэрствам. А асабліва такім праблемным міністэрствам, з якім з'яўляецца міністэрства аховы здароўя. Ну, зразумела. Трудная пасада. Чым займаецца кааліцыя? Вось. Чаму ўвогуле гэта адсутнасць гэтай смеласці? І гэта тычыцца, гэта такі мой камень у агарод перадусім двух галоўных партый, то бок права і справядлівасці і перадусім у большай частцы грамадзянскай кааліцыі і Дональда Туска. Яны баяцца нешта прапанаваць, нешта такое больш фундаментальнае і больш комплекснае, бо Дональд Туск вельмі моцна некалі апёкся. У 2012-2014 годзе, яшчэ у папярэднім урадзе Дональда Туска, ён адважыўся правесці пенсійную рэформу. Будзем шчырымі, пенсійная рэформа Польшчы патрэбная. У Польшчы самая нізкая нараджальнасць у Еўрапейскім Саюзе, пры гэтым адзін з найніжэйшых узростаў, калі гаворка пра выхад на пенсію. Гэта прывяло да таго, што яны прайгралі выбары. Яны прайгралі выбары і дагэтуль вытыкаюць, як сказаць, людзі непрыхільныя па сваіх поглядах вось гэтаму боку палітычнай сцэны вытыкаюць тое, што некалі яны хацелі, каб палякі выхадзілі на пенсію ў 67 гадоў. І гэта да іх прыклеілася і засталося дагэтуль. Таму, калі гаворка пра тое, што прапануе ўвогуле, што робіць грамадзянская кааліцыя ў дадзены момант, то ёсць такі выдатнейшы польскі выраз. Ён называецца «цёпла вода в кране». То бок стратэгія цёплай вады з крана. Што яна азначае? Яна азначае, што не рабіць рэзкіх рухаў. Кіраваць больш так, скажам так, тэхнакратычна, латаць дзіры там, дзе патрэбна, але пры гэтым не рызыкаваць, не прапанаваць тое, што можа грамадству не спадабацца. Таму тое, што яны робяць на дадзены момант, гэта толькі такія лакальныя ремонты
тых ці іншых праблем у сістэме. Яны ўвогуле не спрабуюць і не прапануюць нічога, што магло б гэтую сістэму неяк змяніць у лепшы бок. Калі казаць пра піс, ці правільна разумееш, што яны таксама нічога не рабілі, зараз актуальна збіраюць нейкія ідэі вось у рамках сваёй кампаніі, але нічога таксама не будуць рабіць, бо сістэма. Да пісу у мяне, дарэчы, менавіта ў гэтай галіне прэтэнзій менш. Прывітанне ўсім, хто там мяне крытыкуе за то, што я не люблю права і справядлівасць, але калі трэба, я магу іх пахваліць. Калі параўнаць іхні падыход да гэтага пытання з падыходам партыі Дональда Туска, то ў ім больш фрэзону, больш таго, што яны рабілі цягам 8 гадоў, калі былі ва ўладзе ў Польшчы. І ў дадзены момант яны збіраюць ідэі, яны ствараюць новую праграму, якая называецца «Myśląc Polska». Калі памятаеш, некалькі месяцаў таму была канвенцыя права і справядлівасці, такая не вельмі ўданая, і яна менавіта так і называлася «Myśląc Polska». Яны там прапанавалі ўвесці камунізм, у сэнсе такім двукосці. Раздаць усім па мільёне грошай. Галасуйце за права і справядлівасць толькі. Карацей, у іх ёсць нейкая сістэмнасць у падыходзе. Яны ўводзілі розныя праграмы. Напрыклад, уводзілі фінансаванне рэфундацыі розных лекаў для розных узроставых груп. Калі у вас у кагосьці, напрыклад, ці то бацькі, ці, напрыклад, бабулі, дзядулі, якіх вы перавезлі ўжо ў Польшчу, то можна з гэтым сутыкнуцца, колькі лекаў проста амаль што дармовыя. Ці то цалкам дармовыя, ці то плаціцца вельмі невялікі адсотачак. Гэта ўводзіла права і справядлівасць, дарэчы. Акрамя таго, яны фінансавалі і інвеставалі грошы, напрыклад, у развіццё лакальнай медыцыны. Гаворка ідзе пра розныя павятовыя шпіталі і гэтак далей. Пры гэтым, тут ужо не пахваліў. Апошнім часам быў спор і такая дыскусія паміж палітыкамі права і справядлівасці і палітыкамі сённяшняй урадавай кааліцыі, што вось вы замыкаеце акушэрскія аддзелы ў павятовых шпіталях. Гэта праўда, што зачыняюць акушэрскія аддзелы, бо ў некаторых паветах проста амаль што ўвогуле не нараджаюцца новыя дзеці. Ўсё ж такі захоўваць цэлы аддзел у вялікім шпіталі – гэта вялікія выдаткі. Адзінае, што тут неправда, гэта тое, што права і справядлівасць рабіла тое ж самае. І калі паглядзець на статыстыку, то лічбы там прыкладна аднолькавыя. Окей, што прапануюць партыі, якія не ва ўладзе? Не, у нас у дадзены момант будзе левіца. Левіца... Што? А нас потом пасля будуць ізноў крытыкаваць за тое, што мы не распавядаем нічога пра леваку. Не, я прапаную пра яе распавесці. Традыцыйнае пытанне ў нас у каментарах. А дзе левакі? Відавочна не робіць тое, што... То бок, яна не можа адзіналічна ўвесці нейкі закон, бо кааліцыя не пагодзіцца. Так, але ўсё ж такі пра іх падыход вельмі варта распавесці. Так давай. Давай. Іхні падыход гучыць так. Калі перад табой вялікая яма, засып гэтую яму грашыма. Гэта калі вельмі коротка. Яны, пры гэтым я не кажу, што там усё, канечне, дрэнна, але іхні падыход даволі радыкальны. Па-першае, у іхняй праграме павелічэнне выдаткаў на служба аховы здароўя да 9% ВУП. У дадзены момант 7, прыкладна. Нават крыху менш, 6,8, здаецца. Я люблю лічбы. Акрамя таго, што яны яшчэ прапануюць, замяніць складка здравотна, якая існуе ў дадзены момант. Мне не хапае слова. Падатак здравотны. Падатак на здароўе. 12%. Это не дадаткова? Гэта дадаткова. Гэта замест складкі здравотнай, але гэта азначала б павелічэнне, даволі сур'ёзнае, скажу так. Вельмі адчувальнае. То бок, карацей. То бок, умоўна, базава 12 – это ПІТ, 9 – ЗУС і яшчэ 12 – да ну. Ты распавядаеш як сапраўдны прадпрымальнік. Карацей, іхні падыходы гучыць так, што проста трэба засыпаць сістэму. Пры гэтым яны ўвогуле не звяртаюць увагу на тое, што сістэма неэфектыўная. Пра эфектыўнасць сістэмы больш за ўсё кажа канфедэрацыя. І тут я пахвалю канфедэрацыю. Нечакана, так? Але, ты ж ведаеш, што я патаемна галасую за Славоміра Мэнсона. Так і не прызнаюся. Гэта, здаецца, найбольш рэвалюцыйны і найбольш радыкальны падыход з тых, якія ёсць.
Па-першае, яны прапануюць перавесці ўсю сістэму з дзяржаўных рэек на рэйкі прыватныя. Так, то бок стварыць натуральную канкурэнцыю. Яны не прапануюць зліквідаваць НФЗ цалкам, але змаргіналізаваць яго, стварыўшы тыя самыя касы хорах. То бок таварыствы страхавыя таварыствы, які будуць займацца і канкураваць з НФЗ на вольным рынку. А чым гэта адрозніваецца ад таго, што ёсць зараз? Ну, умоўна кажучы, я магу купіць страхоўку Медикавера. Але ты не можаш адмовіцца ад страхоўкі НФЗ. Окей. Той, што ты купляеш сабе Медикавер, гэта такая надбудовачка. Пры гэтым яна таксама не займаецца ўсім, бо, напрыклад, калі, не дай Бог, здарыцца нейкая хвароба, якая будзе патрабаваць, напрыклад, гадавы побыт у шпіталі і мільённыя выдаткі на лячэнне, то Медикавер тебе гэтага не пакрые. Тады цябе ратаваць будзе НФЗ. То бок прапанова літаральна стварыць аналагі НФЗ, проста што не дзяржаўныя. У прыватных руках. І хай яны канкуруюць паміж сабой. Канешне. Тут таксама ёсць пэўная рызыка, бо ёсць рызыка, што мы створым сістэму падобную да амерыканскай. Якая, прабачце, яна абсалютна бесчалавечная. Я размаўляў са знаёмай, якая была ў Злучаных Штатах Амерыкі нядаўна. Яна там патрапіла ў шпіталь. І, карацей, калі яна атрымала рахунак, то ёй зрабілася дрэнна. Бо там было шмат дзесяткаў тысяч даляраў. Побыт у шпіталі быў адзін дзень. І вам банальнейшы прыклад. Ёй у рамках абследавання зрабілі тэст на цяжарнасць. Тэст на цяжарнасць, які каштуе ў аптэцы за вуглом $10. Шпіталь выставіў рахунак на 1700. Так, гэта прыкладна выглядае. Таму, скажам так, амерыканская сістэма нам тут дакладна не патрэбная. Што яшчэ яны прапануюць? І гэта таксама важны момант — дэрэгуляцыя прафесіі лекара. То бок адмена розных абмежаванняў на працу. Не для мігрантаў. Не для мігрантаў, конечно. Але, скажем так, максімальна ўпрасціць і максімальна скасаваць бюракратыю ў сістэме. У гэтым, конечно, ёсць свае плюсы, але мінусаў таксама хапае. Тым больш, што, прабачце, у мяне не асабліва ёсць давер. Калі менавіта яны стваралі гэтую сістэму, а я ведаю, што яны не могуць падаць у тэрміне справаздачу фінансавую сваёй партыі, то, скажем так, у мяне даверу няма, што яны створаць нешта, што працуе. Але зерня праўды гэта дакладна ёсць. Да пытання заробкаў лекараў. Пытанне заробкаў лекараў. Ёсць адна партыя, некалі Владимир Ленин сказаў такую фразу, ёсць такая партыя. Ёсць такая партыя, якая звяртае ўвагу менавіта на заробкі лекараў. І гэта партыя ПСЛ. Агулам падыход партыі ПСЛ можна пісаць як падыход паміж грамадзянскай кааліцыяй і паміж канфедэрацыяй. То бок, і чэпа вода в кране, і давайце нешта змяняць. Тым больш, што ПСЛ пазіцыянуе сябе як партыя такая пропрадпрымальніцкая. Прынамсі робіць на гэта націск. І адзін з галоўных іхніх тэзісаў, акрамя таго, што яны, напрыклад, прапануюць развіваць прафілактыку, гэтак далей, гэта абмежаванне дынамікі росту заробкаў лекараў. Не ведаю, ці вы чыталі некую статыстыку. Быў недавно артыкул пра нехта з беларусаў, так, выказваўся. Нехта з беларусаў, хто працуе ў сістэме лекарам у польскай сістэме. На гэтую праблему звяртаюць увагу не толькі беларускія мігранцкія СМІ, але гэта таксама вельмі шырока абмяркоўваецца ў польскіх СМІ. Бо, напрыклад, даволі, не тое, каб вельмі частай, але даволі частай сітуацыяй з'яўляецца, што нейкі лекар у Польшчы цягам месяца зарабляе некалькі соцень тысяч злотых. Напрыклад, была гісторыя пра анестэзіолага, здаецца. Я ўжо не памятаю, у якім рэгіёне быў гэты шпіталь, гэта не важна. 415 тысяч. 415 тысяч цягам аднаго месяца. Бо гэта вельмі вузкі спецыяліст, які можа дыктаваць свае варункі. Ну і, канешне ж, там адпаведная лічба гадзін, якія ён правёў у працы. Слухай, а чаму ты называеш гэта праблемай? Калі б я столькі зарабляў, я б не хацеў, каб хтосьці назваў гэта праблемай. І людзі, якія, скажем так, займаюцца, якія працавалі ў міністэрствах розных гэтак далей, звяртаюць увагу на тое, што такое выдаткаванне грошай неэфектыўнае. То бок, гаворка ідзе пра тое, каб кіраваць гэтай сістэмай і каб
грошы не траплялі недзе ў бездань, так? Вось. Каб быў рацыянальны падыход. Вось. Cost-effective management. Ведаеш, гаворка не пра тое, каб лекары зараблялі мала. Ось, не, але звяртаецца ўвага на тое, што варта б стварыць нейкія столі, так, у нейкіх там вось абшарах. Хай гэта будзе не там 50 тысяч, вось, бо паміж 50 а 500 ёсць ўсё ж такі нейкая розніца. А за вось гэтую розніцу можна вылечыць кагосьці ад нейкай вельмі дрэннай хваробы, напрыклад, так. Ось, і партыя ПСЛ гэта адзіная партыя, якая на гэтую праблему звяртае ўвагу ўвесь час. Ось, я сёння яшчэ чакаў ось там нейкія польскія таксама артыкулы, і быў прыклад нейкага шпіталя не ў вялікім горадзе, ось, дзе сярэднія заробкі лекараў складалі 50-80 тысяч злотых штомесяц. Блин, я б радаваўся за людзей. Не, так гэта круто. Гэта круто, што людзі столькі зарабляюць, проста праблема ў тым, што дзякуй, што разбавілі мою нудную лекцыю вось нейкім жартам. Дзякуй вялікі. Я збіўся, што там было. У чым праблема, што людзі добра зарабляюць? Я сам сябе ўжо занудзіў, па шчырасці. То бок за дзяржаўныя грошы яны шмат зарабляюць. Гаворка пра неэфектыўнае выдаткаванне грошай. Ну, добра. У сістэме. Добра. Але для лекараў рэспект, красавцы. Не, ну, малайцы, красавцы. Окей, так а калі падводзіць нейкія вынікі? Ну окей, хтосьці прапануе яшчэ даць больш грошай, хтосьці прапануе забраць грошы. Дарэчы, вы не паверыце, якая ідэя гучала цягам апошніх гадоў з вуснаў правага каментарыяту польскага, увесці размеркаванне для лекараў і абавязковую адпрацоўку. Магчыма, я знаёмы гучыць, так? Магчыма, я разумею. І нават лічбы былі дакладныя 5 гадоў, напрыклад, адпрацаваць. Адвучыўся ў польскай ВНУ на нейкай медычнай спецыяльнасці, калі ласка, 5 гадоў в чым дольным. Ну, з іншага боку, если там плаціць як у тым павеце, пра які ты распавядаў, я б паехаў. Не, ну сапраўды, не, ну у прынцыпе так, калі б мне запрапанавалі вось 5 гадоў па 100 тысяч у месяц, я нават калі выязджаем, колькі мне 5 хвілін, ось давайте там падганяйце машыну. Я гатовы нават за 40. Так што, а што на самой справе можна зрабіць? Разбаў мой маналог. Так вось я запытаць хачу, што можна зрабіць з гэтым? Ну то бок, мы кажам, што грашамі заліваць дрэнна, забіраць грошы таксама дрэнна. Тыпу рабіць частным всё прыватным таксама быццам бы не очень. Што рабіць? Ці ёсць сапраўды выйсце? Бо, ведаеш, падаецца, што плюс-мінус у кожнай краіне как бы скардзіцца на медыцынскую сістэму. Якое выйсце? Не, насамрэч, калі паглядзець вось на тое, што прапануюць усе гэтыя розныя палітычныя партыі, то я б зрабіў перадусім кампіляцыю іх падыходаў. Бо ў кожнай партыі ёсць нешта такое, што файна было б увесці ў гэтую сістэму. Ось, як, напрыклад, дыскусія пра тыя ж самыя заробкі, бо гаворка не толькі пра заробкі, гаворка проста пра выдаткаванне грошай на сістэму медыцыны, так? І на то, каб гэтыя грошы выдаткаваліся эфектыўна. Таксама мне падабаліся шматлікія рэчы, якія рабіла права і справядлівасць. Права і справядлівасць, дарэчы, увяло даволі шматлікія праграмы прафілактыкі. Ось ёсць праграмы для 40 радков, напрыклад. Уже і 30, да? 30 гадоў, і 20 радков. Яшчэ раз? 40 плюс отменили. Отменили 40 плюс? Ох уж гэта туск. Людей 40 плюс, все, отменяем. У меня засталося 300 дзён, каб прайсці абследаванне. Ой, зараз. Дякуй. Да, я нават сам сказал. Отменили 40 плюс? Женщина на рецепції запитувався, його отменили год 2 тому. Зараз НЗ по-моєму здоров'я, от 20 до 59, от 59 плюс. 40-гадовых не улічваюць. Ты улічваю. Мы не патрэбныя. Ну, табе яшчэ няма 40. Я, дарэчы, сам здаваў пра гэтай праграме «Вось твоё здароўе» аналізы бясплатна. Все клас. Добра. Карацей, што яшчэ файна было б зрабіць і што, на мою думку, магло б дапамагчы? Бо вялікая праблема ў Польшчы з тым, каб патрапіць да спецыяліста. Ось, некаторых спецыялістаў людзі часам, у некаторых, ну, гэта залежыць ад горада, ад рэгіёну і гэтак далей, але часам чакаюць нават па 2-3 гады. Ось.
Калі недзе там да некага лекара можаш патрапіць цягам полугода, то гэта ўжо неверагоднае шчасце, сапраўды. Што было б тут файна зрабіць і што прапаноўвалася насамрэч многімі людзьмі, гэта увесці частковую аплату. Ось, напрыклад, ты ў рамках НФЗ рэзервуеш сабе візіт у, напрыклад, не ведаю, артапеда, ось, і табе трэба заплаціць 20 злотых, напрыклад. Ось. Сума, пагадзіся, не тое, каб вялікая, так? Ось, але у сістэме ёсць вялікая праблема з людзьмі, якія любяць хадзіць да лекараў. Вось. Пры гэтым гэта часта людзі старэйшага ўзросту. Ось. Яны прыходзяць празмаўляць. Ось. І я пра гэтую праблему чуў таксама ад людзей, які працуюць у сістэме аховы здароўя, і на думку шматлікіх экспертаў гэта магло б вельмі дапамагчы разгрузіць крыху вось гэтую перагружаную сістэму. Гэта была другая тэма падкаста, зроблена ў Польшчы. Дзякуй, што былі з намі. Пахлопаць, ласка.